Крысціна Ціманоўская просіць беларускую міліцыю разабрацца з былым мужам, які нечакана з'явіўся ў Беларусі. Лёгкаатлетка была ў шлюбе з Арсеніем Зданевічам 6 гадоў. Спачатку жылі ў Беларусі, а пасля грандыёзнага скандалу з удзелам Крысціны на Алімпіядзе пара аказалася ў Польшчы. І польскае грамадзянства Зданевіч атрымаў толькі дзякуючы Крысціне, маўляў, гэта была яе ўмова выступу за польскую зборную. І хаця мужчына раздаваў інтэрв'ю з крытыкай рэжыму Лукашэнкі і вайны, а ў дакументах паказваў, што не можа вярнуцца дамоў, днямі Зданевіча раптам з'явіўся ў відэа мінскай мегамыні на вуліцы Караля. Крысціна была настолькі шакаваная, што перапосціла тое відэа і тэгнула аккаунты Муз Беларусі ды памежнай службы. Лёгкаатлетка вінаваціць былога мужа ў фінансавых махінацыях і кажа, што ён шмат каму вінен грошы. Арсеній займаўся купляй і дастаўкай аўтамабіляў з ЗША, аднак не вельмі ўдала, бо з восені 23-го года кліенты не атрымлівалі абяцаныя машыны і не маглі звязацца са Зданевічам, які быў ужо ў Грузіі. Пацярпела і сама Ціманоўская, бо былы муж прысабечыў 2 машыны, якія набыў за яе $30 000, а таксама не вярнуў ёй 3000 доўгу. Таму цяпер спартсменка хоча дамагчыся справядлівасці, каб у Польшчы перагледзелі ягонае грамадзянства і анулявалі. А калі яго затрымаюць у Беларусі, то вінаваціць сябе Крысціна не будзе, бо яна перад публікацыяй прапанавала Арсенію вярнуць грошы за маўчанне, але той сказаў, што яму пофіг і вяртаць ён нічога не будзе.